У рубрыцы «Бестселлер» слухайце радыёспектакль «Калядная рапсодыя» паводле апавядання Уладзіміра Караткевіча. Третий? Да третий. Билет давайте худший. Отправляемся зараз. Так. Ну и мороз. Один пассажир на весь вагон. Ой, чего это людям дома не сядется? На коляды? Чакают мусить. Боже мой, это же якраз завтра коляды. За окном Полесье. Мое Полесье. И хутка про 40 хвилин мой паўстанак. Там яшчэ 20 вёрст. И мои маленькие Ласевичи, загубленные сярод бясконцых лясоў. А я на штосьці еду на 100 вёрст далей. Да жанчыны, про якую не ведаю нават, кахаю яе альбо не. Ну як? Не змерзнете? Ну скажите, коли чаю. Я принесу. Дякую. А я еду до той, про якую нават не ведаю, кахаю яе альбо не. Увайду, кину чемодан. Яна выбежить насустрач у халатику. Теплая сосну, шарнявая, с мягкими густыми волосами, обовье теплые руки вокруг шеи, повиснет. Раніцою будем сядзець, паклаўшы ногі ў крэсла таго, хто насупраць, прыхлёптваць віно, слухаць музыку, чытаць. І зрэдку я буду браць яе ладныя моцныя ногі і грэць іх у себе на каленях. І за ўсе гэтыя дні я ані на хвіліну не выйду з цёплай хаты на люты мароз. А познаёміліся мы менавіта на вакзале. Милая дзяўчына, якім гэта манерам даехаць на вуліцу Міцкевіча? На такси. На гэткія пытанні дакладна так адказваюць ереванскія міліцыянеры. Хотя откоснитесь от меня. Здарылася нешта? Отойдите. Ведаем мы вашу спагаду. Добренькие ваши очаняты. Ну? У той же вечер я хотел ехать додому. Але сутыкнуўся на вуліцы з сябрам, архітэктарам,
І той, не жадаючи нічого слухаць, пацягнуў да сябе на каляды. Это былі гарадскія каляды. У гэтым тлуме я адразу убачыў тую з чамаданам. Мариночка! Мариночка, лапочка! Вось тебе наш инженер. Запякуйся, коли ласка. Микола Лосевич. Марина Леонтович. Саврывая, вось ты кудала. Вам же нават монограмм на носовиках менять не доведется, як сказали б старорежимные божьи обдувальщики. Ведаешь, Мариночка, у городе Н здарыўся пожар на электростанции. Галоўному инженеру пагражаў суд и женщин сумленному человеку, специалисту, якіх пошукать. А тэхнічным экспертам послали менавіта яго, нашага Миколу. Ну вось, цяпер інженеры ўсёй зямлі 1000 год могут спать спокойно, потому что... Досыць. Вы любите свою працу? Я не люблю свою працу. Я не люблю своей працы. На энергетычны я поступіў толькі таму, што страшэнна не хацелася вучыцца на трактарыста ці яшчэ на кагосьці такога. Граў на баяне, студэнцкім аркестры, вывучыў самастойна ноты. І раптам зразумеў, тое, што я з дзяцінства мармытаў сабе пад нос, гэта таксама музыка. Моя музыка. А до бліжэйшага піаніна было 20 вёрст. Жыццё маё было прынесена ў ахвяру нялюбай справе. А ён у нас, Мариночка, композитор, самодельный композитор. Песни збирая, объездил, сколясил Пиншину, Столинщину, Пружанщину, усё по лесе. Книги пиша. Але, братья мой, Микола, ну гэта не проживешь. Сябры моя, хвилиночку уваги. І вывод які? Жыццё не задалося. Сябры мае, увага! Зараз наш земляк, наш гость, композитор, знаўца народных песень обрадов, а до того ж еще добрый хлопец, проспевай нам. Ходім, давайте все Марина. попросим разом. А я люблю Марину. І мы тады непрыкметна выслізнулі з хаты на вуліцу. Не даспадобы мне былі яе рэзкія і калючыя манеры і словы. Не люблю я вечна ўсім на свеце незадаволеных людзей. А ў жанчынах цаніў мяккасць, іранічнае какетство, вясёлую зменлівасць, дасціпнасць і гнуткі, такі адменны жаночы розум. Але ж мне тады было вельмі цяжка. Не адышоў яшчэ ад пакутных падзей, якія здарыліся са мной за год да таго. Не трэба ўспамінаць. Чай у мяне цудоўны. Калі ласка. Пейте на здоровье.
Толькі, можа, цукру яшчэ? Не? А я так салодкі люблю. Читаеце? Цікавае нешта? Цікавое. Вообще, вся сия местность замечательна по первобытности жителей и по дикости природы. Так, ой, вельмі цікава. А ведаеце, я таксама чытаць люблю. Ну і заўсёды люблю. І ўсё ж, як яно тады было? За Ленай. Было якраз перад калядамі. На вяселле малодшай любоўчыцавай Надзеі. Я тады насек цэлую гару дроў, каб хапіла паліва на ўсё вяселле. І заскочыў у хату пакласці сякеру. Бабы і дзеўкі ладзілі вясельны каравай. Вялізны, з кола ад воза. Прыкрашалі яго залатой каніцеллю, васковымі слёзкамі Маці Божай. Обкладали яйками, маслом, сыром. Мало я удела, эгей, тело мое запотело, эгей, тело мое запотело, эгей. Горелицы захотела, эгей, горелица запьянёсенька, Нешта, як раптоўны удар. Нешта такое, што ашаломіла мяне. За спінамі баб сядзіць на зэдліку і вяжа кветкі. Нешта у сіняй сукенцы і карункавай белай кофце, нешта золотавалосае, сінявокае, нешта найбольш як 18 год. Боже мой, што гэта за нешта было? Глядзела на мяне сінё і празрыста і усміхалася ружовым прыпухлым роцікам. А стан, а ногі. Ой, да ты, горелочка, запьянюсенька, завязала свет молодюсенькой. Эй, выпей и ты. Не хочу. Не хочу, каб завязала свет молодюсенькой. Ты кто? Откуль? А ты хто? А ты адкуль? Я з гэтай вёскі. І я з гэтай вёскі. Я не бачыў цябе ніколі. І я не бачыла цябе ніколі. Інжынер ён, з мінулай зімы не быў. Нібы тут працы мала. А хлопцаў вунь, падзіркі унося. Гляди ты, инженер. А тягни, як профессор. Выпей. А ты что за подмаршалок таки, а? Ты подмаршалок что? Сур'ёзна думаешь, что як загадаешь, каб у мяне хвост вырос, то и вырасте? А і вырасце. А не вырасце, то ён сам табе замест хвоста будзе. Ой.
Выпей. Вусны помочи. Ну. Да выпей. Бач, хлопец добром просить. Что ты, девка, натуришься? Клинот який. Цаны ему нема. Давай чарку. Петра! Кто такая? А Лена! Наварай прозвище. Ну, не з тих новограїв, що з Дубровного конца. Ты, Грицука ж свояки. Еще перед войной на Гродичи уехали. А теперь на старость глядячи вернулись вось на родиму минуло весной. Хата Грицукова у пусте буцветь почала. Да пересыпали, да и заняли. А, ну дякую. Ну, баба. Пропал. Прекрасна калина над решкой, а красней того надейка у мамки. А сини вышла, сини зазяли, а в хату вышла, паны вставали. Эх, соскочить бы зараз и поехать. Плюнуть на все, звалиться в санки, на сено и коляды. Солнце, ворот, солнце на лето, зима на мороз. И хутко буде обудження, и солнце буде вышей, а на сердце теплей. И оживуть нивы и душа, якая уже столько часу не выспить. Поехать и пропади яно все пропадом. А як приємно після морозу припякає праз постілку добрий чарень печки. І вже клякоче на пательні свіжина, а на печка варився далей подають чарку. Ах, як добре ляжать, витягнувши ноги, і ведать, що тепер з месяц зовсім мало праці, що напереді аж ціле 3 кутці. І 7 студеня, і 13-го під Старий Новий год, і у ноч на 19-е. Ячная куття, 23 страви, а то й болей. Одной рыбы 11 гатунков. Тут тебе и лины, и уюны, и смажену в сметані карась. А квас, який так смачно парує грибами, як успомінок облець, язик ковтнеш. Нябожчик батька ставить на стол сноп, сядає і з-за його питає у маті: «А ці бачиш ти мене? Ці бачиш? А ці бачиш ти мене? Ці бачиш?» Сконча не бачу. Ну, то каб же ты аж 2 месяцы свету не бачила за морквой червоной, за бобом зеленым, за крамяными гурками, за пузатыми гарбузами. А ты меня ці бачиш? Не-а. Ну то і ти, каб не бачыў свету ва ўвесь конец лета, за стагамі духмянымі, за копамі цяжкімі, за снапамі не абняць, за вазамі, што аж крепче топяць.
Дзяўчына, милая, якая гэта станцыя? Ой, да спите, спите. Не турбуйтесь. Я разбужу. Не проедете. Сонцаворот. Повернула, здається, не туди. Не на сонце, а на мороз. Як же гэта я яе ўпершыню абняў? Напаўжартам. Здаецца, там, на задворках, калі ішлі да каляднікаў. Ты что, руки распустил? Споймаю тебя, Остап Василевчик. Ой, гляди, ой, гляди. Так, Остап, суперник, рудоватый здоровень, былі сябрамі, і вось на табе. Яна тады вырвалася і пабегла. А я глядзеў ёй наўздагон і смяяўся ад шчасця. А пасля былі гонкі. Бог ты мой, гонкі! Задёртыя конскія храпы з зашалелымі вачамі. Сонца, рыжыя кажухі, чорныя хусткі з чырвонымі і сінімі кветкамі. Я стаю ў санях, гагачу і страляю пугай. А побач пад хусцінай румяная, белазубая, сінявокая аблічча таксама смяецца. Я вываліў яе ў гурбу і сам вываліўся з ёй. І праваліліся пульхная, нібы ў пярыну, як патанулі. Абдымаю яе за плечы, прыціскаючы да сябе. І раптам убачыў спынены і суровы яе позірк. Нібы мерала, пранікала мяне до самого апошняга дна. Я ворожила с першым бліном у руцэ, наваражила добрае, і пад акном у суседзяў слухаючы, і на раздарожжы, і ў лазні. І якое ж будзе імя таго? Добра, што ўцяклі. Не бойся. Ніхто не зойдзе ў дрывотню. Усе там. Ты ж застацца не мог бы? Я і застануся. Для цябе. Всё адно дзе. Тут. Бо што ж я ў горадзе? Я там з нудоты памру. Не памреш. Звыкнеш. Не завыкну. Была двойчы, смурод, дым, а у нас у полі ветер такі празрысты. Да і смяяцца там будуць, што гавару не так. Застанься. Ну, добра. Thank you.
Не, досыць. Марына ніколі нічога ад мяне не патрабавала. Нават у той першы вечар. Вось тут я живу. Сядайте. Будем вольно пить вино и молчать. А чаму маўчаць? Об чем говорить? Об холоде? Ну, не так ужо і холодна. Да я не об тым холоде. І я не аб тым. За вас. Дякую. Слухайте, что с вами? Ну что? Вы крыху адышлі толькі тут. Тут моя крепость. Увогуле, что ж, мы дарослыя люди. Бываюць на зямлі такія крыўды, за якія няма даравання. Ось, бачите, а вы накинулись на меня на перроне, я дикая звярына. У Библии это называется «своя своих не познаша». Я ведаю, таму вы зайшлі сюды. Я за вечар зразумела тое, што з вами. У мяне па некаторых прычынах за апошні час нюх на такое. Гэта вы кіньце. Нічога добрага з гэтага не атрымаецца. Для вас. А я і не думаю зараз ні аб сабе і ні аб кім. Самоты людзей, крыўды людзей, каго яны абыходзяць? Не заўсёды ж самота. А потым зноў пустка. Ну, бываюць жа дні і без усяго гэтага. Так. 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 Ну, вось разумная. Сядзіце ціха, милая, ачуньвайце. Все будзе добра. Поверьте мне. Все мне трэба жыць. Я сядзеў тады ля яе ног і ўспамінаў, як гэта было тады з Аленай. Адрына, чорная цёплая пашча варот. Трапілі мы на яе выпадкова, а можа і не выпадкова. Можа, вяло нешта вышэйшае. Абняўшы яе, я зразумеў, што гэта ўсё. Канец. Ну, чаго ты дрыжыш, любая? Тут усе не горача. Праз 1,5 месяца я вярнуся і забяру цябе з сабой. Я буду чакаць. Я буду чакаць. Душны ад сена пах адрыны. Аленчыны рукі, што нечакана моцна сціскаюць мае рамёны. Цёмны рот, цёмныя вочы і няўлоўны водар яе валасоў. Кахаю цябе, люблю мой. Любы мой, родны мой. Забяру цябе. А потым 2 лісты і няма адказу. Даслаў в паштоўку, нічога. Скінуў з плячэй справы, узяў в отпуск на некалькі дзён і памчаў у Ласевічы ратаваць тое, што засталося.
Нічога не засталося. Алена, что с тобой? Дай пройсці. Дык вот же я приехал. Бачу, што прыехаў. Свайго нідзе не знайшоў, той прыехаў. Ну, саступі. Ты не растлумач, что здарылася? Чаму не отказала на 3 мае лісты? 3? Ты ў каго ты вочы пазычыў? Хоць бы слову за ўвесь гэты час. Хлусня! Гэта ў цябе хлусня. Ва ўсіх у вас хлусня. Каляды забыў, адрыну забыў, такое забыў. Шэлег табе цана. Ты тхор. Алена, гэта памылка нейкая. Немагчыма, Алена. А ты дзе? Праз месяц у Пінску нечакана сутыкнуўся з Петрам Любоўчыцам, у хаце якога прыбіралі каравай. Пайшлі ў сталоўку непадалёк. Ну, і калі да нас? Мабыць, ніколі. О, Лепей ты да мяне прыязджай. ну, А я матку ў горад днямі забіраю. а хата? Хату хай на лаграі сабе бяруць. І, мабыць, скора дзельба спатрэбіцца. Дык ты што, пра Заленку? Што гэта там у вас? Не моя справа. А вишь, и ты, свинтухайла, столько не писать, звел дзяўчыну. Пісаў я гэтыя лісты. Ну не брашы, ясно не. Что? Да неужо ты думаешь, что я про уласную ляноту захотел бы стратить ее? Ну, Да коли так, то глупо ты думаешь. ну, Яна ж для мяне ну была. дзе яны дзеліся? Ну дзе да 3 д'яблаў? Хотел бы я и сам ведать. Где? Дядька Остапа Василевчика директором пошты ў Лоўні працуе. Да не, ну что ты, ну хоть и на злочинство не пайшоў бы. На службовое злочинство. Ведаю. Ведаю. І ти йод. Йолуб. Здається, розумію, чому так. Паштальон тады захварэў. І дядька Остапов. Пошту цэлый месяц Іван ступа насіла. Сябар Остапов. Широкая, веселая и бессоромная морда. Вечное паскудство. Ясно зрабіў сябру паслугу. Хутчэй за ўсё без ягонага ведама. Остап хороший, сумленны хлопец. Боже, хутчэй трэба ратаваць становішча. Растлумачыць, сказаць. Так, ну вядома ж, гэта ён. Усё сваімі рукамі зрабіў. Петра, ты сёння ж назад? З машинай? Ну так. Так, бяры меня с собой. Узять-то я тебе возьму, але як ты з гэтай прычыны хочаш ехаць, то лепш не трэба, Мікола. Ну, не вернеш нічога. Толькі душу надзярэш. Что? Выйшла яна замуж тыдзень таму. Ну не піша, не вяртаецца. То са злосці хоць за Остапа сказала пайду. Микола, что с тобой? А, браточка, ты что ж это с тобою?
Ну, слухай, да не бедуй. Ну, не бедуй ты так, дороженький. Ну, я теперь ступя з мордой квашанину зроблю, падла. Я на меня на всех четырех. Купила сукню белого шелка, ты тую не зносила. Только я в ёй красовалася, як я в ёй вянчалася. Горели свечи, ды яснюсенька, партенька пожахали. А мне, девицы молодюсенькой, ты же свет завязали. Я ворожила з першим бліном у руці, ворожила добре, і під окном у сусідів слухаючи, і на роздорожжі, і у лазні. Якое ж буде ім'я того? Ды пошок яму под маршалашок, зайка, зайка б'є. А за что ж мяне под маршалашок да ты б'ешь? Дати ж я твои вороны кони напужал. Дати ж я твою красную девицу отбивал. И ты напужали вороны кони вероби. И ты отбивали красную девицу малайцы. Боже, куды мне ўцячы ад усяго гэтага? А потым зноў пустка. Кіньце, Марына, кіньце. Яшчэ некалькі месяцаў назад і я думаў, што свет абурыўся. Даходзіў до такого вар'яцтва, до такого свінства, до такой нізасці, што, каб вярнуць былое, згадзіўся, каб увесь свет ляснуў, а засталіся толькі яна і я. І вось нічога. Нічога, можна жыць. Можна і трэба жыць. Дзеля чаго трэба? Ну, хаця б дзеля таго, што чалавек зрэдку, вось так, як зараз, патрабуе другога. Калі вы гэта вырашылі? Тады, калі сказаў сабе: не,
З гэтым глупствам, з гэтай мукай трэба канчаць. Ламанула вас, небараку. Ну, што? Што? Нічога. Просто мне ўпершыню за апошнія месяцы амаль зусім добра. Пусціце мяне, калі ласка, мілы вы мой. Да не пушчу. Вы што ж, усю ноч так і праседзіце тут? Калі спатрэбіцца, то і ўсю ноч. Гэтага не трэба, ну, устаньце ж. Бедная моя, что с тобой учинили, бедная моя? Ну, прочнися, ну, отстань. Ну, не трэба, вось бачиш, ну, все яшчэ можа быць добра. Пашкадуйце мяне, слаўны мой, пашкадуйце мяне. Мне кепска, цяжка, вельмі нядобра, холодна. Мне цяпер няма куды, няма. Мне страшно. Мне все гэтыя дні было страшно, что я не вытрымаю. Тихо. Дзякуй табе. О, дзякуй табе. Сёння не могла б одна. Ночь, песни, а тут холодный покой. И думы, и нестерпная образа. Тому усё, як скуся вода, і ў гэтую ноч, во все ночи. Я не была з ім, але ён мне... Не буду, не варта. Ты мяне навучыў гэтаму. Дзякуй табе, што ты не пакінуў мяне адну. Нават калі ніколі болей. Дзякуй. За тое, што трапіў на шляху, дзякуй. Што суцешыў, даў сілы, дзякуй. За тое, што ты ёсць, дзякуй. Дзякуй табе за ўсё. Не, гэта не проста дарожная прыгода ворвалася ў маё жыццё. Нешта куды большае, цяжкае, няўмольнае, ад чаго нікуды не пойдзеш, ды і не трэба ісці. Не, з ёю ніколі не было таго салодкага, магутнага, пагрозлівага, як смяротная часіна ў навальніцу. Ніколі не было таго, што прынеслі мне тады каляды. Але зато з ёю было іншае. Бязмежная адданасць, цеплыня, пяшчота і давер да мяне. Так, вяртання ўжо не можа быць. Якімі ж сабачымі вачамі пасля гэтага буду я глядзець у гэтыя адданыя вочы, якія жывуць толькі дзеля мяне, яшчэ раз жорстка падмануць яе, добрую, милую, якая спачатку проста хацела адпомсціць, а пасля зразумела, што з гэтага атрымалася нешта зусім не тое. І прыпала да мяне, як да апошняга мура, і даверылася мне. Усё скончана. Вось і прайшлі мае 40 хвілін. Мой паўстанак. А можа паспрабаваць яшчэ раз? Прыйсці, уладна ўзяць за руку, вярнуць тое, чаго не было. Няма і не будзе. Каханая боль за ўсіх. Кінуць чемадан, каб так ці інакш скочыць. Молодой человек. Эй, молодой человек, да куды вы? Чакайце. Да рано ж вам, яшчэ гэта не ваша станцыя, ваша толькі праз паўгадзіны, я папярэджу. Так. Не так.
Я ўсё ж страшэнна шкадую. Вельмі кахаю